Вітаю! Ви глядите штотижневий випуск новин полка Каліновського. Батальйон Літвін і батальйон Волод на минулому тижні протягували разом виконувати задачі на одним з найгарячейших накірунках фронту, а менавіта у Бахмуті. Працювали і працюють на дадений час усі підрозділення батальйону. Полкове підрозділення БПЛА ім'я Микити Круцова разом з українськими суміжниками знаходиться на виконанні вивідкової операції, подробязності якої ми не можемо розкривати з мотивів безпеки наших ВРУ. Медрота полка Каліновського притягує оказувати безперебойну підтримку бойових підрозділень полка і суміжників. Страт на минулому тижні нема. Так само на минулому тижні відбулося розвітання з нашим загинувшим героєм, командиром Мирославом Лазовським, який ціною особистого життя дав можливість провести евакуацію 4 ВРУ, які отримали поранення. На розвітанні присутнічали вояри полка, які знаходилися на ротації, близькі Мирослава і посадові особи. Полк Каліновського з гонором провів свого побратима. Ми ніколи не забудемо тебе, як і кожного, хто поклав у змаганні за вольну Білорусь саме дорогое – особисте життя. Мирослав народился в 1973 году в городе Менску. Для Мирослава Беларусь завжди была на першым месцы. Галоўнае – будаванне дзяржавы, а не борьба з Лукашенком. Мирослав ніколі не ушел у палітыку і не збіраўся. Але працаваў з людзьмі так, каб надалей ніколі Лукашенкі не апынуліся ў кіраўніцтве Беларусі. Мирослав меў вышэйшую адукацыю інжынера. Апошні час быў выдаўцам і кнігараспаўсюднікам. Адзін з заснавальнікаў военно-гістарычнай серыі кнігі «Беларусь у войнах». Першая кніга гэтай серыі была прысвечана паўстанню 1863 года. Працягваў военно-патрыятычнае выхаванне. Наўпрост удзельнічаў у шматлікіх акцыях пратэсту супраць лукашэнскага рэжыму. Быў і застаецца назаўсёды маральным лідарам Белага легіёну, надзейным сябрам і паплечнікам. Нагадуем, што полк Каліновського збірае рэзерв на тэрыторыі Еўразвяза. Для нас не мае значэння, у якіх арганізацыях вы знаходзіцеся, якіх вы палітычных поглядаў і перакананняў. Калі вы разумееце неабходнасць вызвалення Беларусі ад дыктатуры, усведамляеце, што для гэтага неабходна сіла, падавайце заяўку ў наш чат-бот. Дзякуй за ўвагу. Жыве Беларусь! Слава Україні!